Кнігу «Наш прэзідэнт» прэзентавалі ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. На сустрэчы з аўтарскім калектывам сабраліся студэнты, выкладчыкі і прафесары ВНУ, а таксама прадстаўнікі абласной улады, грамадскіх аб'яднанняў, прадпрыемстваў і арганізацый. Дакументальна-біяграфічная кніга расказвае пра 30-гадовую гісторыю станаўлення Беларусі, яе дасягненні, перспектывы і месца на сусветнай палітычнай арэне. Пра ролю прэзідэнта Беларусі ў фарміраванні суверэннай дзяржавы. У цэнтры аповеда асоба кіраўніка краіны, ад дзяцінства, юнацтва і службы ў арміі да старту палітычнай кар'еры і ўдзелу ў найважнейшых грамадска-палітычных падзеях. Архіўныя фатаграфіі, дакументы, цытаты, асабістыя запісы Аляксандра Лукашэнкі, заліковая кніжка. Кожная дэталь дае чытачу магчымасць зразумець характар і адчуць дух прэзідэнта. Удзельнікі прэзентацыі распыталі ў аўтараў выдання пра рэакцыю кіраўніка дзяржавы на ідэю стварэння кнігі і іх любімыя цытаты прэзідэнта. Самое тяжелое и самое невозможное – вместить в эту книгу все, что следовало бы вместить. Конечно, в этом была главная проблема. Личность великого нашего современника, человека, который со всем своим отечеством, со всем нашим отечеством, со всем обществом строит суверенную Беларусь. Мы трудились, мы искали все те факты, которые носят какой-то главный, в чем-то сакральный характер, сакральный с точки зрения, что они должны остаться на десятилетия, на будущее, на внимание будущих поколений. Вот мы думали об этом. И эта книга как раз демонстрирует его отношение к тому, как надо работать, какие задачи перед собой надо ставить, как надо целей достигать, как надо себя организовать. И в этом отношении мы уверены, что она будет работать и во многом будет поучительна, ну вот как пособие, как себя по жизни организовать, как себя самодисциплинировать, как осуществить достижение цели. И вот это мы сегодня по аудитории чувствовали. На сустрэчы прагучалі цікавыя гісторыі пра складанасці і асаблівасці стварэння кнігі. Зусім хутка выданне «Наш прэзідэнт» выйдзе на іншых мовах. Удзельнікі сустрэчы адразу скарысталіся магчымасцю набыць бестселлер, каб бліжэй пазнаёміцца з асобай прэзідэнта. А некаторым пашчасціла атрымаць кнігу ў падарунак ад аўтараў.